Ласенька, чия мама лепшая? Адвячоркам мы гулялі і аб мамах размаўлялі. У мяне прамовіў Петя, мама лепшая на свеце. Усміхнуўся Толя, не, мама лепшая ў мяне. У мяне, сказала Поля, бо яна працуе ў школе. Ну дык што з таго, што ў школе? Запярэчыў Полі Коля, а мая кіруе крамай. А мая працуе мамай і цяпер з сястрычкай дома, прашаптала ціха Тома. А мая, сказала Ната, і за маму, і за тату. Пэўна ж, мамачка моя, лепей вашых удвая. Не згадзіўся з гэтым Петя, пачалі спрачацца дзеці. Коля з Поляй, Петя з Нінай. Ну, а я пайшоў да хаты. З імі я не стаў спрачацца, і без спрэчкі ведаў я, калі шчыра разабрацца, мама лепшая моя.